Пра што свайму куміру піша Азаронак, якія праблемы прызнае прэм'ер Галоўчынка і ад чаго абараняе Лукашэнку прыняты дэпутатамі новы закон. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Азаронак напісаў адкрыты ліст пра ВДРУ, але ёсць нюанс. Адрасат яго не Лукашенко, як можна было падумаць, а Іосиф Сталін. Калі коротка, то Сталін для Азаронка гэта цар, імператар, уладар паловы свету, які ўспрымаў сябе як прарока. А ўсё, што не рабіў Сталін, напоўнена вялікай мудрасцю і дальнабачнасцю. Азаронак абараняе свайго куміра ад абвінавачванняў у жорсткасці і тыраніі і кажа, цытата: «Я пакланюся табе, правадыр, я абвяргаю усе паклёпы на цябе. Вышэй за цябе толькі Господ Бог, судзіць цябе толькі Господу. Магчыма, ты працягваеш з ім спрэчку, але дакладна у раі». Канец цытаты. Выйшаў жа гэты опус у мінскай праўдзе, якая апошнім часам стала адным з самых адыёзных рупараў прапаганды. І гэта ўсё было б смешна, калі б не пару момантаў. Гэтае трызненне друкуецца ў дзяржаўнай газеце, а значыць на грошы беларусаў. Але самае кепскае тут, што азаронаўскі поток свядомасці не выклікае ні ў каго ніякіх пытанняў, як не выклікаюць іх і яго абразы з тэлеэкранаў. Гэтая пазіцыя, калі ты за Лукашэнку, то табе можна, калі не ўсё, то многае, паціху прыводзіць да таго, што лаяльныя да ўлады выканаўцы яе заданняў пачынаюць дазваляць сабе ўсё больш і больш, а ўлада проста заплюшчвае на гэта вочы, маўляў, ну і што? Затое яны нашы. І праз усё гэта няўлоўна, але няўхільна трансфармуецца само паняцце нормы. У Беларусі цяпер ужо сталі звыклымі рэчы абсалютна надзвычайныя і яшчэ нядаўна, здавалася б, увогуле немагчымыя. Гаворка і пра публічнае прыніжэнне на відэа затрыманых людзей, і пагромы сілавікамі кватэр з'ехаўшых, і непрыкрытая хлусня як Лукашэнкі, так і яго паплечнікаў. А тая праславутая стабільнасць, пра якую так любяць паўтараць улады, проста шырма, якая прыкрывае сапраўдныя праблемы і бясконцыя рэпрэсіі. І трымаецца гэтая шырма на дубінках сілавікоў. А беларускія дэпутаты сёння прынялі закон аб гарантыях для Лукашэнкі і яго сям'і. Гаворка пра дакумент, які карэктуе закон пра прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Самае цікавае ў ім гэта недатыкальнасць для Лукашэнкі, калі ён усё ж сыдзе на пенсію. Прасцей кажучы, закон забараняе судзіць былога прэзідэнта, то бок самого Лукашэнку, за любыя дзеянні, якія ён здзейсніць на пасадзе кіраўніка. Якія гарантыі там прапісаныя для лукашэнкаўскай сям'і, пакуль невядома, бо дакумент яшчэ не апублікаваны. Акрамя таго, Лукашенко на пенсіі зможа засядаць ва ўсебеларускім народным сходзе і нават Савеце Рэспублікі. Сёння дэпутаты прынялі гэтыя папраўкі ў другім чытанні. Далей закон пойдзе ў Савет Рэспублікі, а адтуль на подпіс да самого Лукашэнкі. Прэм'ер-міністр Галоўчынка прызнаў праблемы. У Беларусі ёсць такая праграма развіцця рэгіёнаў. Яна прадугледжвае, што мусяць выконвацца пэўныя эканамічныя паказчыкі. І цяпер жа Галоўчынка кажа, што па выніках 10 месяцаў няма ніводнага беларускага рэгіёна, які выканаў бы ўсё як трэба. Праблемы з гэтым ёсць у кожным рэгіёне. Асноўную частку, але не ўсё, выканалі толькі горад Пінск, а таксама Лідскі і Салігорскі раёны. Усе астатнія палову ці менш. Горш за ўсё справы ідуць з інвестыцыямі. У многіх раёнах за год не заключылі ніводнай інвестыцыйнай дамовы. Акрамя таго, Галоўчынка адзначыў, што ў многіх райцэнтрах не выконваюцца планы па будаўніцтве жылля, хоць яны, маўляў, забяспечаныя неабходным фінансаваннем. Беларуская спартсменка расказала, чаму зразае стужкі з медалёў. Лёгкаатлетка Анастасія Мірончык-Іванова вядомая падтрымкай улады і любоўю да Лукашэнкі. Само сабою, і погляды на жыццё ў яе адпаведныя. Цяпер у апошнім інтэрв'ю на канале АНТ яна паведаміла пра свае каляровыя фобіі. Маўляў, на некаторых спаборніцтвах ставяць сцяжкі ў каляровых колерах, якія паказваюць, куды дзьме вецер. І Мірончык скардзіцца, што ёй непрыемна на такія сцяжкі глядзець, бо гэта ж ЛГБТ. Спартсменка таксама расказала, што ў 11-м годзе атрымала бронзавы медаль чэмпіяната свету на весялковай стужцы. Тады Мірончык нешта не абуралася, але цяпер хваліцца, што абрэзала тую стужку, бо гэта ўжо зусім край, як кажа сама спартсменка. Карацей, страшна уявіць, якія пакуты перажывае Мірончык, калі бачыць вясёлку пасля дажджу. Памёр беларускі акцёр Ягор Найдовіч. Вы маглі яго бачыць у расійскіх серыялах «Саша Таня» і «Цяжкія падлеткі». Прычынай смерці стала цяжкая хвароба. Сябры расказалі, што акцёр доўгі час змагаўся з анкалогіяй і, на жаль, прайграў гэтую барацьбу. Ягору Найдовічу было ўсяго толькі 40 гадоў.
А ў Варшаве памерла Марына Бірукова, рэдактарка і менеджерка цэлага шэрагу беларускіх медыа. З ёю адбыўся няшчасны выпадак яшчэ ў канцы лістапада. Марына невядома чаму трапіла на праезную частку, дзе яе збіў гарадскі аўтобус. Дактары змагаліся за жыццё жанчыны, але цяпер стала вядома, што яна памерла. Біруковай было 47 гадоў. Яе пахавалі на радзіме ў Беларусі. У Беларусі праблемы з бульбай, але праблемы нечаканыя. Бульбы хапае, вось толькі беларусы не вельмі хочуць яе пакупаць. Фермеры скардзяцца, што сёлетні ўраджай прадаць цяжка, таму што няма попыту. Таксама хоць у Беларусі і шмат што даражэе, але цэны на бульбу ніжэйшыя, чым у мінулым годзе, прычым аж на 20%. Але гэта ўсё роўна не ратуе. Можа, мы проста нарэшце наеліся. Загадкавы пажар адбыўся ў Гродні. Увечары 21 снежня на адной з парковак згарэлі адразу некалькі аўтамабіляў. Ніхто з людзей не пацярпеў, але ад машын засталіся толькі металічныя каркасы. Яны выгарэлі цалкам. Па словах відавочцаў, у нейкі момант адзін з аўтамабіляў загарэўся, ледзь не сам па сабе. З яго агонь перакінуўся на іншыя. Цяпер прычыны пажара высвятляюць эксперты і следчыя. Падмануў сам сябе. Маладыя менчукі раздрукавалі на звычайным прынтары некалькі 50-рублёвых купюр. Выкарыстоўвалі іх для картачнай гульні, але пазней хтосьці з кампаніі заўважыў, што з часам гэтыя купюры зношваюцца і іх амаль не адрозніш ад сапраўдных. Гэтым вырашыў скарыстацца адзін з хлопцаў. Ён разлічыўся фальшыўкай у маршрутцы, яшчэ і атрымаў з яе рэшту. Кіроўца заўважыў падробку толькі пры пераліку выручкі пасля змены, аднак у салоне маршруткі мелася відэакамера, праз якую і вылічылі махляра. Далей міліцыя, затрыманне і суд. У выніку тыя 50 рублёў абышліся хлопцу вельмі дорага. Яму прысудзілі 2 гады хатняй хіміі і штраф памерам у 11 000 рублёў. Не спыняюцца затрыманні. У Гродні сілавікі схапілі некалькіх работнікаў мясцовага будаўнічага прадпрыемства. Мужчын прымусілі зняцца ў відэа, назваць сваю вялікую па гродзенскіх мерках зарплату і прызнацца ў распаўсюдзе экстрэмісцкіх матэрыялаў. Беларус выйграў у покер больш за 7 мільёнаў даляраў. Мазарчук Мікіта Бадзякоўскі учора стаў пераможцам турніру ў Лас-Вегасе. Яго дакладны выйгрыш 7 мільёнаў 114 500 даляраў. Мікіта самы вядомы беларускі гулец у покер. Сёлета ён трапіў у топ-10 гульцоў у свеце. Праўда, апошнім часам у Беларусі яму дарога закрытая, бо летась падчас турніру на Кіпры Бадзякоўскі разгарнуў украінскі сцяг і выступіў супраць расійскай агрэсіі. Які год, такая і ялінка. Святочнае упрыгожванне ў стоўбцах выклікала кучу усмешак. Там паставілі навагоднюю інсталяцыю, якая выглядае вось так. Планавалася, што гэта будзе ялінка і 2 святочных шара, але ў выніку кожны бачыць тое, што хоча пабачыць. Скончваецца 2023 год, і па традыцыі наша ніва вызначае чалавека года па версіі рэдакцыі. Сёлета мы выбралі аж 3. Людзі года па версіі нашай нівы рагачоўскі гурт Торбэнд. Іх песні сталі народнымі хітамі ў 20-м годзе, і ўлады ім гэтага не даравалі. Сёлета музыкі Андрэй Ярэмчык, Яўген Бурло і Дмітрый Галавач атрымалі гіганцкія тэрміны. 7,5, 8 і 9 гадоў калоніі. Афіцыйна іх вінавацілі ў абразах Лукашэнкі, дыскрэдытацыі Беларусі і гэтак далей. На справе ж іх пакаралі за прынцыповую пазіцыю і народную папулярнасць. Такіх жорсткіх прысудаў за музыку Беларусь яшчэ не бачыла. Гэтым выбарам людзей года мы выказваем салідарнасць з тымі, хто застаецца ў Беларусі, хто натхняе сваю творчасцю, хто трапіў за краты праз свае перакананні. І можна пасадзіць ці нават знішчыць людзей, але нельга пасадзіць ці знішчыць іх песні. Мы не быдло, стадо и трусы, мы живой народ, мы белорусы с верой в сердцах, держим мы строй, знамя свободы над головой. Отказа, суды глупые, ждешь ты приказа, когда тебя скачут из битвы.
Вось такія навіны пятніцы. Хутка каляды, таму мы шчыра віншуем усіх, хто святкуе. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся пасля калядаў.